Я таксама хацеў бы далучыць да нашага эфіру чалавека, які ніколі не меў сумневаў і не задаваў пытанняў, хто наш сапраўдны вораг, лідар беларускага народнага фронту, старшыня кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ, а таксама лідар руху «Вольная Беларусь» Зянон Пазняк з намі на сувязі. Спадару Зяноне, добры дзень. Добрый день. Яшчэ вось у 94-м годзе вы напісалі артыкул пра небяспеку расійскага імперыялізму. І ведаеце, я ў той час яшчэ не жыў, аднак тыя пагалоскі і тыя стэрэатыпы, якія склаліся, вось казалі, маўляў, гэта было заўчасна, гэта людзі не прымалі і гэтак далей. Аднак вось наступіў 2022 год, і мы бачым, якую пагрозу нясе расійскі імперыялізм. Скажыце, калі ласка, вось ці вы чакалі, што ўсё можа абярнуцца настолькі трагічна, і ці гэта вось тая столь трагедыі, ці ўсё ж такі можа быць, на жаль, і яшчэ горш, і Масква можа яшчэ больш знішчэнняў прынесці і для Беларусі, і для Украіны? Я чакаў самага горшага, і гэта пачало ажыццяўляцца. У той час людзі былі савецкага мыслення. Натуральна, ім было цяжка гэта зразумець, таму што яны жылі пад прапагандай са школьнай лаўкі. Але тое, што зараз пачало адбывацца, вось гэта сведчанне таго, чаго можна было чакаць. Я расцэньваю гэты гістарычны працэс такім чынам. Тое, што зараз адбываецца ў нас у Беларусі і ва Ўкраіне, гэта трэці патоп. Это вельмі сур'ёзна. Это вялікае гістарычнае выпрабаванне, у якім нашы нацыі павінны выжыць. Значыць, першы патоп быў у сярэдзіне 17 стагоддзя. Гэта вайна маскавітаў супраць Вялікага княства Літоўскага з задачай знішчыць усё Вялікае княства і знішчыць усё насельніцтва. Паўтараю, гэта было распрацована у цара Алексея Михайловича. Это не проста быў варварскі напад. Яны доўга рыхтаваліся да гэтай вайны, і задача была ўсё ператварыць у попел і знішчыць усё насельніцтва. І так адбывалася гэтая вайна. У попел былі ператвораныя бальшыня беларускіх гарадоў, і было знішчана 51% насельніцтва, большая палова. А ва ўсходніх вобласцях воеводства Смоленскім, Магілёўскім 70% насельніцтва было знішчана. Вот што такое быў патоп. І тады, ў 17 стагоддзі, эта вайна доўжылася 13 гадоў, удалося выстаяць, удалося перамагчы, дзякуючы насельніцтву, дзякуючы людзям, дзякуючы партызанскаму руху, перш за ўсё. Арганізоўвалі вялікія атрады па 1000 чалавек. Но яны не вельмі былі эфектыўныя, але тым не менш грамілі маскалёў. Дык вось, пасля того патопа насельніцтва аднавілася ў Беларусі праз 120 гадоў. А Вялікае княства ўжо не паўстала. І мы трапілі пад акупацыю пазней расійскай імперіі і пад разборы Рэчы Паспалітай. Але мы выжылі. Было нацыянальнае адраджэнне, зараз ёсць дзяржава, і зараз мы зноў пад акупацыяй зноў змагаемся. Другі патоп. Другі патоп быў пасля 18 года, калі расейцы акупавалі Беларускую народную рэспубліку, установили социализм и 20 гадоў вынішчалі насельніцтва. Прытым, адначасна вынішчалі беларусаў і украінцаў. Это была адзіная матрыца, адзін патоп. Дык вось на Беларусі знішчылі 1 мільён 800 тысяч людзей. А ва Ўкраіне адзін галадамор заняў каля 10 мільёнаў. Вот што яны вытваралі на Ўкраіне. Это была адзіная палітыка, адзіны патоп на знішчэнне нацыі. І калі б Сталін не здох, і калі б у іх былі большыя рэсурсы, то яны так і думалі замяніць насельніцтва пад прыкрыццём пабудовы камунізма, знішчыць нацыі, засяліць сваімі варварамі, ну і далей, як думаў Чынгісхан, ісці да апошняга мора. Так вот, то, што адбываецца цяпер, гэта трэці патоп. Ён пачаўся ў 20-м годзе і прадаўжаецца цяпер. І дасягае свайго страшнага узроўню пасля таго, калі адбыўся напад на Украіну. Зараз
дзякуй Богу, Украіна стаіць, і гэты потоп продолжается, але ёсць надзея, што ён здохне гэтак жа сама, як і ў 17 стагоддзі. І таму зараз трэба разумець, што справа ідзе аб існаванні украінскай і беларускай нацыі. Гэта ёсць сутнасць гэтай вайны. Яны адкрыта пра гэта гавораць. Яны ж адкрыта пра гэта гавораць, што няма такого народа, як украінцы, няма такой мовы, як украінцы, і яны адкрыта зараз знішчаюць Украіну. Яны знішчаюць інфраструктуру, гарады, яны не ваююць з войскам. Яны знішчаюць народ, это геноцид. У Беларусі яны думаюць, што ўсё, дело в шляпе. Яны ўжо Беларусь акупавалі, маюць свайго халуя там, і думаюць, што тут з намі яны расправяцца лёгка, калі расправяцца з Украінай. Пане Зенон, а от Я слухаю. мені якраз хотілося б запитати, ось зараз ось це третій потоп, і ось про цього халуя. А ким себе Лукашенко бачить під час цього потопу? Ну, от яка його роль, як ви вважаєте? От, що він собі думає? Тому що ми бачимо, як він відмовляється до останнього вступати ніби в цю війну, хоча він вже надає свої території для російських військ і для російських ракет. Але тим не менше він якось намагається ще тримати певний нейтралітет. Ось для чого це, якщо так чи інакше всі знають, що він узурпатор, що він так само співагресор, і він сам себе так називає. Ким він себе бачить в цьому потопі і яка його доля, як ви вважаєте? Ён это не Лжедмитрий, это чалавек, які думае толькі пра сваё існаванне ва ўладзе. Трэба мець на ўвазе, што это психопат. Так. Это асаблівая психіка. Людзі расцэньваюць яго па ўзроўню нармальнасці. Так вот, для яго захавання ўлады ёсць найгалоўнейшае. Это захаванне яго жыцця, яго камфорту. Ён інакш ні аб чым не думае. Але ён разумее, што захаванне яго ўлады залежыць ад таго, ці будзе пад ім дзяржава, некае дзяржаўнае ўтварэнне. Іначай ён ніхто. Таму аўтаматычна, захоўваючы сваю ўладу, ён стараецца захаваць гэтую дзяржаву, якую знішчае. Вот такі парадокс. І таксама ён цудоўна разумее, што калі уцягнуць яго маскоўцы ў вайну з Украінай, армія будзе знішчана, і маскоўцам голымі рукамі можна ўжо браць і Беларусь і знішчаць яго. Няма ніякой магчымасці для абароны. Ён это цудоўна разумее. І другі момент, што калі ён улезе ў вайну з Украінай, а армія супраць, бальшыня супраць, насельніцтва супраць, то можа адбыцца такі выбух, што ўжо не паможа ні Масква, нічога. Вось гэта ён баіцца. І таму ён лавіруе такім чынам, ну от, значыцца, як быў трымацца. У яго няма доўгатрывалага стратэгічнага плана. У яго мазгі недастатковыя, каб яго мець. Але ён, як палітычная жывёла, адчувае, што каб утрымацца ва ўладзе, трэба зараз трымацца за Пуціна, трымацца за сваю ўладу і лавіраваць як можа. Вот што ён робіць. Это вельмі, ну, я б сказаў бы, прымітыўныя паводзіны. І не трэба тут думаць, што это стратэг, што ён некі там дзеяч, які думае там наперад, пра народ усё нічого падобнага. Это паталогія. І чым хутчэй гэта зразумець, тым больш адэкватныя будуць высновы. Спадар Зяноне, вы згадалі пра тое, што большасць беларусаў супраць гэтай расійскай агрэсіі. На вашу думку, нават у арміі ўсё ж такі бальшыня супраць, не хочуць ісці ваяваць. Разам з тым хацеў бы закрануць такую балючую тэму. Вось нават сёння ў нашым эфіры быў дэпутат Верхоўнай Рады Украіны Роман Костенко. Ён таксама ваяр ЗСУ, быў на фронце. І ён, вось, як і часта многія іншыя украінцы, выстаўляюць нам, беларусам, такую прэтэнзію. Маўляў, калі вы ўсе супраць гэтай вайны, калі вы супраць узурпатара, то чаму вы не паўстаеце, чаму вы не дапаможаце ўкраіне, каб вось не было гэтых ракетаў, каб не гэтых мобікаў на тэрыторыі Беларусі не школілі і так далей. Вядома, у нас ёсць аргументы пра тое, што практычна кожны месяц ледзьве не сотні палітвязняў знаходзяцца, камеры перапоўненыя, катаванні. Аднак усё ж такі, вось што тут рабіць? Бо гэтыя вось прэтэнзіі, яны часта, ну, ведаеце, так, ну, скажам мякка, увесь час паўстае яшчэ большае проста непаразуменне тады між беларусамі і украінцамі. Значыць, я б сказаў бы такім людзям, не трэба купляцца на мякіне.
У 30-е гады, калі быў разгул рэпрэсій у Савецкім Саюзе, некаторыя людзі у афіцыйных дэлегацыях траплялі на захад і потым рабілі свае ўспаміны. Вот адзін з іх, адзін вядомы мастак, ён сказаў так, што ён у прыватных размовах расказаў палітыкам і дзеячам на захадзе, з якімі спатыкаўся, якія ідуць рэпрэсіі, што робіць Сталін. Вы знаеце, што яму сказалі? Так, а у чым справа? Так вы не прагаласуйце за яго, не выберыце яго. Вы разумееце, што я сказаў? Што ёсць рэчы, якія не можна ацэньваць катэгорыямі зусім другой рэальнасці. Вот тое, што адбылося ў Беларусі зараз акупацыя, якая вельмі жорстка пераследуе кожнага чалавека, нават за беларускае слова. Я спатыкаюся з беларусамі, якія часам прыязджаюць сюды, і на мяне у адзін бок расказваюць адно і тое, што на вуліцы менты кідаюцца на людзей, калі яны гавораць па-беларуску. І з розных гарадоў мне это сказалі. Это правда. І вось мае сябрыні, которые я з ім меў магчымасць гаварыць, установка такая, як бачыш мента, пераход на рускую мову. Вот до якого стану мы дайшлі. Таму тут сітуацыя зусім не такая. Трэба разумець украінцам, што рускія, власне, рускія, яны маскалі, што вот гэтыя маскоўцы, яны паставілі задачу знішчыць нас і знішчыць украінцаў. Ну, гэта адна матрыца. Яны нас акупавалі зараз, маюць свайго хавуя, кідаюць адтуль ракеты, а вы робіце прэтэнзіі да народа, які паддушаны, які ўжо пад ботам. Так вот, гэта ёсць вынік расійскай прапаганды. Прапаганда на Украіне расійская вельмі моцна працуе. Вельмі моцна. Я думаю, украінцы это бачаць. І прытым вельмі падступна. І вось не можна паддавацца на гэта. Трэба разумець, што ў нас адзіны лёс. Знішчыць Беларусь, знішчыць Украіну. Знішчыць Украіну, знішчыць Беларусь. Ну, ж элементарныя рэчы. І трэба падтрымліваць аднаго. І галоўна не дапусціць, каб Путін пусціў беларускія войскі на Украіну. Это будзе вельмі дрэнны поворот, вельмі дрэнны. Не катастрофа, але вельмі дрэнны. Пане Зенине, ми, власне, не перший раз говоримо і про пропаганду в тому числі, і піднімаємо питання пропаганди в наших програмах. І навіть в коментарях під нашими програмами ми бачимо, що приходять білоруси, які розуміють, що Лукашенко – це узурпатор, що вони втікли, тому що неможливо було, наприклад, жити вже в Білорусі. Я вам більше скажу, в мене кожен білорус, напевно, знайомий, він якийсь певний строк відсидів. Тобто я ось тут у Польщі не бачила білорусів, які там не сиділи або не були заарештовані. Але тим не менше, так само приходять ось такі люди, знаєте, з радянським мишленням, скажу російською, які розповідають про те, що Лукашенко молодець, все він правильно робить. Ну, тобто, які знаходяться під впливом російської пропаганди. У нас ця ситуація докорінно змінилася з початком повномасштабної війни. Тому що навіть Харків, який вважався там, вони себе називали там чуть ли не руським городом, вони, навіть харків'яни, зрозуміли, що таке руський мір. І зараз навіть там є відверта ненависть до росіян. Скажіть, будь ласка, за ці 300 днів повномасштабної війни, як ви вважаєте, думка білоруського суспільства, вона десь вона десь змінилася? От хтось, можливо, змінив свою думку і побачив, що таке справді руський мір? Ёсць вялікая розніца. Справа ў тым, што беларускае грамадства знаходзіцца пад вельмі шчыльным прэсам інфармацыйным расійскім і беларускім. Это тое самае, яшчэ і горай. І вось у гэтай сітуацыі, калі знішчаны ўвесь вольны друк, калі заблакіраваны інтэрнэт, калі за падабайку садзяць на 6 гадоў, у гэтай сітуацыі бальшыня людзей ведае, што адбываецца. Ну, таму што цяжка зараз у гэтай інфармацыйнай цывілізацыі нешта зрабіць то, што яны хочуць. Так вот, не гледзячы на гэтую дзікую прапаганду, не гледзячы на тое, што яны робяць, крок за крокам беларускае грамадства
разумея, што гэта такое, а у цэлым, ну, даюць там розныя працэнты, 86, а можа і 100, просто я ведаю свой народ. Яны не хочуць вайны, тым больш не разумеюць, на што ваяваць з украінцамі. Калі яны не разумеюць нават, можа, некай сутнасці, то вайны не хоча ніхто. І вось гэтая аснова, вот это вот нехаценне вайны, яно спрыяе таму, што людзі ўсё-такі пачынаюць неяк арыентавацца, неяк слухаць, ну, бачаць, што адбываецца, рабіць пэўныя высновы. А тое, што ёсць гэтая катэгорыя людзей, якія пад прапагандай, яна была і будзе, безумоўна, яны будзе. Але гэта не значыць, што гэта людзі ідэалагічнага кшталту. За імі няма ніякай ідэалогіі. Это прыстасаванне, это, ну, пэўнае ашуканства. Вось. Як толькі рэзка мяняюцца падзеі, гэта ўсе людзі таксама мяняюцца. Ужо вопыт 90-х гадоў падказаў. Мы ж бачылі, што сталася, калі Беларусь набыла незалежнасць. Як перамяніліся ўсе. Спадару Зяноне, літаральна вось хацеў яшчэ караценька апошняе пытанне, калі кажам пра падсумаванне года. Былі страшэнныя рэпрэсіі супраць беларускага народу, страшэнная вайна супраць украінскага народу, але вось была нейкая такая, ведаеце, быў такі светлы момант, гэта калі ўручылі Нобеля Алесю Бяляцкаму, і калі ягоная жонка Наталя Пінчук прыехала ў Осла і на чыстай беларускай мове вось сказала такую вельмі моцную прамову, якую звязала правы чалавека таксама з нацыянальнымі каштоўнасцямі. Былі там такія словы, што павінна быць незалежная дэмакратычная дзяржава, нацыянальная дзяржава. Вось скажыце, калі ласка, што варта зрабіць для таго, каб мы, беларусы, вось адчувалі цалкам гэтую нацыянальную еднасць, каб людзі нават, можа, часам розных поглядаў усё роўна сыходзіліся ў адным, што нам патрэбна свая нацыянальная дзяржава, свая нацыянальная сутнасць, і што менавіта ў гэтым і будзе крыцца корань для вырашэння астатніх праблемаў. Ну, гэта пытанне існавання. Это вядома для кожнага народа. Першым чынам, хачу яшчэ сказаць пра Пінчук. Гэта лепшая прамова, якая была зробленая за 28 гадоў акупацыі за мяжой. Это просто яна малайчына. Яна просто выдатна показала Беларусь, выдатна выступила. Вось, это першае. Па-другое, вельмі зараз што ёсць галоўнае для расейцаў у іхнай ідэалогіі? У іхнай ідэалогіі ёсць самае галоўнае – рускі язык. Вось гэта самае галоўнае. І калі прасочым усю гісторыю гэтай акупацыі, на гэта была зроблена стаўка. За беларускую мову, я ўжо казаў, кідаюцца зараз на вуліцы менты, а колькі людзей знішчылі за беларускую мову, вывозілі ў Сібір, а як катавалі дзяцей у школах, што выдумывалі, і да сённяшняга дня гэта прадаўжаецца. Яны цудоўна разумеюць, як толькі мова будзе знішчана нацыянальная сведомасць, бяры людзей голымі рукамі. Яны не ведаюць, хто яны такія, яны не здольныя да супраціву. Таму першае, што трэба рабіць, шануйце беларускую мову. Гэта нас усіх аб'ядноўвае. І гэта павінен быць высілак, это павінен быць высілак волі, што мы, беларусы, мы стаім на беларускай мове, мы стаім на нашай зямле, на нашай свабодзе, на нашай гісторыі. Это павінен быць высілак волі, да гэтага трэба ісці, таму што калі чалавек думае так, і ён пачынае так недзе ў грамадстве гаварыць, ён баіцца супраціву. Яго пачынаюць там аблавіць, да што вы гаварыце, да то, да какая разница. І чалавек, яму не хапае волі з гэтым змагацца. Возьміце себе ў рукі, беларусы. Нас выгналі сотні тысяч за мяжу. Якая наша перспектыва далей? Мы што, будзем падлогі мыць у Злучаных Штатах? Таму бярыцеся за мову, бярыцеся за наш гонар, за нашу годнасць. І гэта нам дапаможа аб'яднацца, дапаможа вытрываць. Так, як было у 17 стагоддзі. І у пэўнай ступені, так, як было і ў час другого потопу. Чудове звернення. І чудовий висновок, мені здається, пане Зяноне, вялікі вам дзякуй, што далучыліся до нашага эфіру, знайшлі час, сапраўды, вельмі моцныя словы. Хацелася б, каб як мага больш наших родзічаў, суродзічаў пачулі менавіта гэтыя словы. Щоб почули і почали діяти, так. Дякую вялікі, што далучыліся до нашага эфіру. І хачу заканчэнне сказаць слава Україні. Героям слава Україні, перш за ўсё. І живе Білорусь. Живе. Живе вічно. Пан Зенон правий дуже в тому, що все залежить саме від вас. І навіть ваше слово, вашою рідною мовою, воно допомагає відбудовувати незалежну білоруську державу.